Пахвалёны Езус Христос, усім прывітанне. Гэты ролик, і даўно я да яго, шчыра кажучы, рыхтаваўся, думаў, планаваў, хацеў запісаць, але ўсё не адважваўся. Хачу пачаць каментаваць аднаго з маіх любімых аўтараў, Толкіна. Ну і ўвогуле ягоную творчасць і канкрэтна ягоныя творы «Хобіт», «Уладца пярсцёнкаў», ну ці нейкія іншыя там творы Толкіна. Чаму я ніяк не адважваўся да гэтага, хаця ўжо, хто мяне ведае, напэўна, многа разоў чулі, што я Толкіна люблю і вельмі цаню ягоную творчасць. Чаму не адважваўся? Ну таму што, па-першае, гэта вельмі вядомы аўтар. Пра яго ўжо шмат напісана, і гіперпапулярнасць, створаныя там фільмы, серыял зараз апошнім часам выходзіў. І ёсць нават паклоннікі Толкіна, цэлыя групы, там называюць іх толкіністы, ці неяк яшчэ трошку падобна. І я, канешне, нягледзячы на тое, што люблю Толкіна, то, канешне, неяк там не валодаю аж такой інфармацыяй, каб улазіць каментаваць яго. І таму я неяк так всю эту тэму адкладваў. І больш нават думаючы вось пра гэтых толкіністаў, што я там недзе не падыходжу пад гэтыя катэгорыі. І ўсё ж такі адважыўся каментаваць са свайго пункту гледжання, таму што зразумеў, што я маю права як веруючы таксама сказаць, як веруючы, як святар, ці проста як Александр Жарнасек, маю права высказаць сваё стаўленне да Толкіна, майго любімага аўтара. Ён сам, калі выйшла ягоная кніга, которая прынесла яму шалёную папулярнасць, это быў «Хобіт», калі выйшаў «Хобіт» у ЗША, у Амерыцы, і людзі проста там зашкалівала папулярнасць Толкіна, і ўсе ўжо чакалі, калі наступныя часткі твору з'явяцца і ці з'явяцца ўвогуле, то Толкін, між іншым, казаў, што больш за ўсё ён баіцца, што ён будзе незразумелы людзьмі. І шчыра кажучы, як па мне, то так яно і выйшла. Ці зразумелі, ці разумеюць людзі, тыя, которые чытаюць і нават захапляюцца Толкіным, я б сказаў бы па-рознаму, сапраўды па-рознаму. Таму што, перш за ўсё, Толкін — это хрысціянскі аўтар. Гэта некаторыя кажуць, это філосаф. У яго свае погляды на жыццё, на сацыяльнае жыццё, грамадскае, у нейкім сэнсе чалавек таксама, который мае сутычнасць з нейкай там палітыкай, літаратуразнаўца. І суперпапулярнасць ягоная прынесла тое, што людзі няверуючыя таксама захапіліся Толкінам. Но это вялікае пытанне, насколькі людзі няверуючыя могуць яго зразумець, который быў ярка выражаны хрысціянскіх поглядаў і ўсё-такі у свае творы адназначна ўкладвае хрысціянскія погляды і сваю пазіцыю як чалавека веруючага. Ну і вось пытанне, ці наколькі людзі могуць яго сапраўды зразумець нават правільна, нягледзячы на тое, што захапляюцца ім. Нават пачуў, што сярод прыхільнікаў Толкіна, толкіністаў, нават ёсць акультныя групы, которые так захапіліся вось гэтым вобразам фэнтэзі, гэтым жанрам. Некаторыя кажуць, што Толкін увогуле як творца майстра гэтага жанра, такое вось вяртанне да такога міфічнага сярэднявечча. За гэта яго моцна крытыкавалі ягоныя суайчыннікі альбо сучаснікі. І людзі, которые захапіліся і звярнулі ўвагу толькі на гэты жанр, я быў здзіўлены, калі даведаўся, што ёсць акультныя кругі толкіністаў, которые затрымаліся на гэтых вобразах оркаў, гоблінаў, гэтых міфічных вобразах і так далей. І, канешне ж, я разумею, што Толкін жа увогуле не ў гэтым напрамку, і блізка нават. І ўсё гэта, усе гэтыя аргументы, яны ўрэшце далі мне нейкую такую адвагу, каб я ўсё-такі стаў этот ролик пісаць,
просто паказаць сваю пазіцыю, як я яго зразумеў, і мінімальнай інфармацыі тое, што я накапаў пра Толкіна. Так чыста сам для сябе не выступаю і блізка нават як знаўца ні літаратуры, ні самога Толкіна. Просто дзялюся то, што для мяне было важнае, і зразумеў, што я маю права як чалавек веруючы, як хрысціянін, як святар, і проста як Александр Жарнасек, который чытае, разумее, бачыць са сваёй спецыфікай. Кожны з нас, хто чытае кнігі, чытае са сваёй калакольні, калі можна так сказаць, са сваёй спецыфікай. І вось я прабую неяк там сваю спецыфіку падзяліцца маёй спецыфікай гледжання на Толкіна. І ў нейкім сэнсе я дарос да гэтага, каб каментаваць, таксама унутрана дарос. І таксама думаю, што тое, чаго баяўся Толкін, што ён можа быць незразумелым, у прынцыпе, так яно і выйшла. У прынцыпе, насколькі я зразумеў гэтую тэму. Перш за ўсё, хачу спрабаваць адказваць на гэтыя пытанні. Карацей, усё. Это ўводзіны былі, і цяпер мы паехалі, да. Перш за ўсё спрабую адказаць на пытанні, чаму, на маю думку, Толкіна так і не пачулі. І нягледзячы на ўсю папулярнасць. Перш за ўсё, Толкін як літаратар, ён ствараў мовы. Мне нават цяжка зразумець ягоную вось этую спецыфіку, цяжка мне у нейкай у ягонай шкуры быць. Але я быў вельмі здзіўлены, калі чытаў пра яго там рознай інфармацыі, што ён, хіба што яшчэ будучы нават падлеткам, ён ужо пачаў ствараць мовы. У сэнсе, што настолькі таленавіты чалавек быў, што ствараў граматыку. Словы выдумляў. Вось, і ён стварыў насамрэч вельмі шмат розных моваў. Таму у творы, калі мы чытаем і хобіты, і ўладца пярсцёнкаў, мы чуем мову хобітаў, мову эльфаў. І часам нават это дзіўна чытаць нейкія словы, сказы такія, песні на гэтых мовах эльфійскіх. А это ўсё выдуманае, само сабой. Але Толкін, як таленавіты літаратар, это ягонае хобі, ён любіў такія рэчы рабіць. Я быў здзіўлены, калі даведаўся, што такія паклоннікі Толкіна, фанаты ў Англіі па сённяшні дзень вывучаюць гэтыя мовы. Што ў нейкіх каледжах ёсць нават ці кружкі, ці напрамкі, дзе людзі вывучаюць гэтыя мовы. Не разумею для чаго, да, але такую інфармацыю некалі я пачуў. І вось это ягоная спецыфіка. То есть это ўжо трошку адкрываюць нам гарызонт, просто што это за чалавек. Да, каб зразумець ягоныя творы, трэба зразумець, што это за чалавек. Да, ён як літаратар, ён стварае гэтыя мовы. З аднаго боку, трошку гэта нібыта, так бы сказаў, дзіўнавата, але з іншага боку, я такі прыклад дам з жыцця, што у нас па жыцці чалавечая цывілізацыя ведае поўна такіх прыкладаў, дзе мова штучна былі створаныя. Напрыклад, не выступаю тут знаўцам, магу лёгка памыляцца ў гэтых дадзеных. Напрыклад, калі не памыляюся, ў Кітаі ёсць хіба што 3 афіцыйныя мовы, улічваючы, што гэта сотні розных народаў і народнасцяў і плямёнаў. Але трэба, каб вось эта агромная тэрыторыя, неяк там паміж сабой дамаўлялася. І, не могу сказаць, это просто мовы узятыя, которые існавалі, ці яны неяк там штучна трошку даробленыя. Ва ўсякім разе чуў такую інфармацыю, што 3 афіцыйныя мовы для розных рэгіёнаў. Напэўна, нешта такое ёсць у Інданезіі. Я некалі размаўляў з місіянерамі з Інданезіі. І гэта мусульманская ў асноўным дзяржава, у 90% там іслам. Это вялікая дзяржава, да, там азіяцкая, недзе бліжэй там да Аўстраліі. І гэта сотні тысяч астравоў. І прычым такія астравы, дзе людзі з аднаго вострава не разумеюць мовы з суседняга вострава. То есть мовы абсалютна розныя.
Индонезия – это держава, которая объединовывает вот эти сотни тысяч островов. И они створили у 20 стагоддзі, калі не памыляюся, одну штучную мову, которая будет объединовывать их усіх. Да. Ну, зрэшты, у нашем регионе вядомая идиш. Это габрэйская мова габрэяў, которые жили в Европе у 18 стагоддзі, у 17-19 стагоддзі. І яны, не ведаючы ўжо сваёй мовы, за ўсе гэтыя гады ганенняў, яны ствараюць штучную мову на базе нямецкіх моваў, і для того, каб маглі паразумецца паміж сабой. Это штучная мова. Зрэшты, іврит, который сёння которым карыстаюцца габрэі, конечно, это адноўленая старажытная мова габрэйская, але таксама цяжка сказаць, это дакладна вот такая, которая тады была. Не здзіўлюся, калі там шмат все-таки рэчаў таких будзе нейкіх новых. То есть, у прынцыпе, мова адноўленая, але в нейкім сэнсе нанова створаная. Ну, значыцца, гісторыя, ведае такія. Думаю, таких прыкладаў даволі шмат зрэшты будзе. Это то, што мне там недзе адбілася. І таму, гэтая логіка Толкіна такая, як чалавека, который жыве сваім светам, і просто такое хоббі мае. Мне не зразумелая, але ўсё ж таки она даволі такая нейкая творчая, цікавая. Другі момант, што можна сказаць пра Толкіна і чаму ён не пачуты быў, як мне падаецца, многімі ягонымі паклоннікамі. Толкін лічыў, і гэта нават зразумела, што літаратура, яна гаворыць вобразамі. Літаратура не паказвае прамой інфармацыі. Літаратура нясе скрыты вобраз. Мне вельмі падабалася, калі не памыляюся, гэта праваслаўны дыякан Кураяў, вядомы багаслоў. Ён некалі, таксама як літаратуразнаўца, ён некалі ў адной са сваіх лекцый такую класную інфармацыю сказаў, класную думку падкінуў, што чым адрозніваецца такая жоўтая папсовая літаратура ад такой літаратуры класічнай ці глыбокай. Тым, што літаратура змушае думаць. Літаратура не дае гатовых адказаў, такая класічная. Да? Яна правакуе цябе, каб ты шукаў, думаў, каб ты дадумваўся. Кураяў класны прыклад дае. Калі аўтар нейкі кнігі, ён піша, што чалавек раззлаваўся, чалавек абрадаваўся, чалавек заплакаў, ён кажа, гэта не літаратура. Ён як прыклад негатыўна дае Гаррі Поттер, кажа, это не літаратура. Літаратура это тады, калі ты чытаеш і ты павінен зразумець, што чалавек заплакаў. Ты павінен дадумацца да гэтага, што ён перажывае. То есть это скрытыя вобразы. Это цікавая рэч, таму што філасофія гэта скрытыя вобразы. Это філасофія, дзе трэба дадумацца. Дык вось Толкін, некаторыя Толкіна лічаць таксама філосафам, што ён у свае творы ўкладае канкрэтныя погляды свае. Дык вось Толкін лічыў, што такой павінна быць літаратура. Яна трэба скрыць інфармацыю, каб яна не была на паверхні. Трэба скрыць гэтую інфармацыю. Што робіць Толкін? Ён стварае міфы. Ён трымаецца гэтага вобразу казак, міфаў. І ён займаецца, таксама это ягоная спецыфіка, ён фанат будзе скандынаўскіх міфаў, ён цікавіцца імі, і на базе гэтых міфаў ён стварае свае творы. Нават некалі чытаў, што Толкін, ягоны найлепшы, такі найбліжэйшы сябра быў Льюіс, вядомы пісьменнік ангельскі, і там і Честертон, такая тройка этих ангельскіх аўтараў, літаратараў. Яны веруючыя, канешне, былі, з яркімі пазіцыямі хрысціянскімі, вельмі яркімі. І Толкін нават крытыкаваў Льюіса і асуджаў яго трошку за тое, што Льюіс у сваіх творах, хаця бы «Хронікі Нарніі»,
што ён занадта ясна паказвае пазіцыі хрысціянскія. Там аналогія такая прамая амаль што праходзіць. І Толкін лічыў, што трэба больш хаваць, больш скрываць. І як па мне, з аднаго боку ён, канешне, мае рацыю. У гэтым прыгажосць літаратуры, і я вельмі люблю такія рэчы. Я прызнаюся вам, што я не люблю рэлігійныя фільмы. Я іх не зношу. Там, дзе ўжо ўсё прадказальна, ўсё зразумела, што вот это Езус, это Марыя, і ты ведаеш, чым усё скончыцца, ну проста акцёры іграюць, і так вядомыя рэчы. Ну, я люблю там, дзе як бы Бог у нейкім сэнсе скрыты. Нават дзе ты глядзіш свецкія фільмы, і ты раптам нечакана бачыш, адчуваеш матывы скрытыя рэлігійныя. Да. Ну, уже не буду даваць прыклады з такіх вось твораў фільмаў, да, ці літаратуры, дзе такія скрытыя матывы. Адчуваў, бачыў, это заўсёды мяне як бы, ну, уводзіла ў захапленне. Мой блізкі сябра, калі я яму так дзяліўся, што, кажу, я не ведаю, чаму у мяне такое ёсць, я вот на дух не перанашу рэлігійныя фільмы, і вось, і, ну, і літаратуру, ў прынцыпе, такую вось адкрытую, дзе ўсё ясна, ўсё зразумела. А ён мне сказаў, што, кажа, гэта філасофія. Я прызадумаўся. Ён мне сказаў, што это рыса, ну, людзей, которые звязаны філасофіяй ці думаюць так вот філасофскім спосабам. Это скрыты сэнс. Да. Магчыма, нешта ў гэтым ёсць. Вось. І Толкін, як па мне, праблема, вось чаму ён таксама быў незразумелы, што ён так заняўся гэтымі міфамі, так скрываў свае погляды, што ў выніку іх так скрыў, што такія людзі, скажем так, ну, не асоба звязаныя з хрысціянствам, што яны іх увогуле і не адкрылі гэтага пасыла. Мне падаецца, мая такая асабістая думка, што ён трошку з гэтым перабаршчыў. Вось. Ну, што яшчэ да гэтай тэмы дадаць? І гэтыя вобразы, як бы міфічныя, яны для Толкіна таксама былі даволі натуральныя. Ён іх не ствараў толькі для таго, каб напісаць кнігі. Ён гэтым жыў. Ягоныя дзеці, я не памятаю, сколькі іх там было, напэўна, дачка і там сыноў, не ведаю, 3, можа, 4. Ягоныя дзеці, яны ўзгадваюць, што Толкін з самага дзяцінства пісаў для іх казкі. То есть это ўсё было натуральна, это было не для славы, не для кніг. Ён пісаў казкі для іх, распавядаў, ён гуляўся ў гэтыя казкі. Між іншым, сам перапранаўся ў Санта-Клауса, калі прыходзіў перыяд Божага нараджэння. І, дарэчы, нехта з сыноў Толкіна кажа, што вобраз Гэндальфа – гэта такі добры чараўнік, пазітыўны гэты, да, у творы. Вось адзін з галоўных герояў. Гэта вобраз Санта-Клауса. Да, Санты і Гэндальф, не Гэндальф, кажу, это Толкін ужо сам іграў гэтую ролю Санты. Значыць, атрымоўваецца што? Што для яго это ўсё было натуральна. Ён гэтым жыў, ён ствараў гэтыя мовы, ён ствараў гэтыя міфы, казкі, сачыняў. Вось. І пасля нараджаецца літаратура. Пасля нараджаюцца канкрэтныя творы. Ну, гэта па-свойму таксама неяк там важна. Пытанне, ці это дзіўна. Вот я казаў, што для мяне трошку дзіўна, што Толкін стварае мовы. У нейкім сэнсе, да, гэта дзіўна. Таксама гэтыя міфічныя справы. Але з іншага боку, ну мы ж ведаем легенды. Мы ведаем народныя казкі, мы ведаем розныя міфы тых ці іншых народаў. Зрэшты, а што такое прыпавесці евангельскія? Гэта таксама вобразы, это форма літаратуры, прыпавесці. Гэта вобразы, за которымі Христос хавае глыбокі сэнс. Так што ці мае права быць такі спосаб мышлення, як найбольш? Як найбольш? Асабіста мяне гэтыя вобразы, яны міфічныя, яны трошку напрагалі, ну, таму што ён ужывае міфы скандынаўскіх народаў,
А гэта, канешне, культура паганская. І я так заўсёды, канешне, там недзе маючы нейкую сутычнасць з праблемамі акультызма, магіі, вот гэтага паганства, ну, я, канешне, заўсёды так мяне это напрагала. Вот это адзіны момант, который найбольш мяне так, ну, трошку неўспрымальны быў. І падзялюся, што я, ну, да гэтай тэмы супакоіўся. Чаму? Па-першае, таму, што я не чалавек крайнасцяў. Ёсць такія людзі, которые, вот яны любяць крайнасці. Вот там чорнае, белае, там другіх варыянтаў няма. І чуць што не так, не по-нашаму, там не па-каталіцку, ці неяк там адразу рубіць шашкай налева-направа. І, канешне, такім людзям, ну, цяжка ім успрымаць тыя вобразы, вось гэтых міфаў, да, яны адразу іх будуць баяцца. Ну, я не чалавек крайнасцяў, да, так што я так, ну, неяк шукаючы залатую сярэдзіну, ўсё адно мяне гэта напрагала. Вось. І ў нейкім моманце, это зрэшты дзякуючы серыалу, который апошні там выйшаў, серыал, менавіта не фільм, а серыал «Властелін калец», бо часам людзі блытаюць, фільмы таксама там па 3 часткі яны выходзяць, то есть фільмы это фільмы. А серыал это, который ўжо там 2 сезона было, вот апошнім часам, што выходзіў, Амазон, здаецца, там, ну, быў замоўцай гэтага серыала, вытворцам. Дык вось серыал мне паказаў, і я зразумеў гэта, што у Толкіна Гэндальф як чараўнік і падобна зрэшты іншыя. Саруман, который перайшоў на бок зла, вось это чудзік лясны, забыўся, як яго там завуць, таксама чараўнік. Ну і там іншыя былі, як серыал там паказвае. Вось. Яны не прымаюць нейкую чараўнічую магічную сілу ад некага там. Вот тое, што часта дзеецца ў магіі. Што нейкая бабка калдуе, і яна сваю сілу перадае там дачке ці ўнучцы і так далей. Ці трэба праз нейкія рытуалы пасля далей прыняць этую сілу. У Толкіна там зусім іншы вобраз. Яны адразу, вот проста як адразу маюць тыя дзіўныя здольнасці быць чараўнікамі. І я зразумеў, што гэта як нейкі вобраз народу. То есть Толкін у сваіх творах, ён стварае розныя народы, назовем это так, ну не до конца правильное слово, але розныя цивилизацыйныя группы, может так назовем. Это орки, это гоблины, это эльфы, там эльфы лясныя, там яшчэ нейкія скальныя эльфы, это хоббіты, люди, розныя люди. Вось, гэта розныя цивилизацыі, да. І нічога дзіўнага, што яны ўсе маюць свае мовы, вось гэтыя розныя цывілізацыі. І гэтыя чараўнікі, як па мне, гэта таксама нейкі від цывілізацыі. Яны не вучацца гэтай таемнай сілы. Таму гэта не ў тым сэнсе, як мы разумеем магію. Проста яны адразу ёсць. Вот яны нікому не перадаць этую сілу не могуць. Яны вот ёсць з такімі вось здольнасцямі. Такія вот група, невялічкая група суперменаў. Да. І калі я гэта зразумеў, я зусім супакоіўся. То есть я і блізка нават не стаў успрымаць іх як такіх вось, ну, чараўнікоў у нашым разуменні, там магіі і так далей. Яшчэ адзін, ну, нейкі вобраз, ну, да гэтага пункта, да, што Толкін стварае гэтыя, ну, міры, скрывае іх і так далей. Вельмі цікава, я некалі чытаў, я кніжкі чытаю, ну, нават слухаў, да, я аўдыёкнігі у большасці слухаю, і ў залежнасці ад такіх унутраных нейкіх патрэбаў. Часам нешта больш сур'ёзнае, часам такое філасофскае, часам літаратура рознага жанра, гістарычная, ці тое, ці сёе, там, да, ну, в залежнасці так трошку к сабе прыслухоўваюся. І на дзіва была ў мяне такая патрэба праслухаць нешта зусім такое лёгкае. Я праслухаў Стівенсона «Востраў скарбаў». Вядомы твор, фільм там савецкі быў, і, ну, і не магу сказаць, што я нешта карыснае знайшоў у самім творы, хаця больш нават карысная мне была біяграфія ці апісанне, як паўстаў гэты твор. Дык вось, што цікава, Стівенсон, будучы, ён быў невядомым пісьменнікам, і будучы некалі сярод сваіх родных,
і там нейкія племяннікі, можа, ягоныя былі, ён з імі гуляўся, з хлопчыкам, з нейкім племяннікам. Это быў нейкі час такіх даўгіх канікулаў. І ён, гуляючыся з ім, ён стаў ствараць яму карты, дзе нібыта схаваны скарб. І ён кожны дзень маляваў нейкія віды картаў. І пасля з гэтым хлопцам гуляўся, от яны вечарамі шукалі гэты скарб. І на базе вось гэтых картаў узнік гэты знакаміты твор «Востраў скарбаў», который прынёс яму вядомую і сенсацыю, і грошы. Ён быў вельмі бедным пісьменнікам, з таго, што я разумею, і прынёс яму даход, і змог увайсці у гэты круг там нейкіх вядомых літаратараў. Мяне это так уразіла, што гуляючыся ў гэтыя нейкія такія дзіцячыя гульні, малюючы дзіцячыя карты, у выніку паўстае, як па мне, даволі цікавы твор. Канешне, не філасофскі. Аказалася, што это твор для хлопчыкаў. Там амаль што няма жанчын. Па-мойму, там адзіная жанчына – это мама марака Хопкінса, можа, яго так завуць, не памятаю дакладна. Хопкінс, па-мойму, здаецца. І это толькі мужчыны, піраты, усе гэтыя маракі, ваенныя. Это твор для хлопчыкаў. Мне это прагісторыя, як все паўставала, вельмі ўразіла. Так нешта падобнае у Толкіна таксама было. Ён, гуляючыся са сваімі дзяцьмі, у гэтыя казкі, у гэтага Санту, ён таксама для іх, аказваецца, маляваў нейкія мапы, карты. І на аснове гэтых мапаў паўстае менавіта Средиземье, так званае, нават думаю, як это перакласці па-беларуску, сярэднія землі, вось гэта тэрыторыя, дзе адбываюцца ўсе падзеі. На аснове гэтых мапаў паўстаў гэты твор. Я так міла пра гэта кажу, ведаеце, я фанат Толкіна, і у Івянцы мне падарылі Хоббіта, слава Богу, я нават ганаруся гэтым падарункам. Мне, зрэшты, ўжо некалькі этих кніг, але там і моладзь мне падпісала. Нехта мне падарыў такі блакнот. Это я не агітую, мне не трэба нічого дарыць, звязана з Толкінам, але ўсё адно такі блакнотик з картамі цікавыя. Это ўсё Толкін такімі штукамі займаўся. І нават такую карту падарылі. Это таксама, дзе ўсе падзеі разгортваюцца. Это такая прагісторыя вам, каб паказаць проста, што быў за чалавек Толкін. Чым увогуле жыў, як творчы чалавек, як літаратар, і так далей. Я думаю, што гэта другі элемент, што ён скрываў гэтыя вобразы, свае такія погляды філасофскія, грамадскія, погляды як веруючы, як хрысціянін, ён скрываў іх за гэтымі літаратурнымі вобразамі, за этими картами, казками, мифами, этими народами казачными. И скрыл так, что, паўтаруся, хіба што по этой причине так не надто многие и зразумели, про что ішла размова. И, як по мне, третья причина, по которой Толкін может быть не пачуты, и, магчыма, быў не пачуты, гэта тое, што мы ведаем такія два вядомых творы Толкіна. Гэта «Хоббіт», который першы паўстаў, і пасля паўстаў «Уладца пярсцёнкаў». Зрэшты, калі, наколькі ведаю, Льюіс пераканаў Толкіна, Толкін нібыта не хацеў больш пісаць, але Льюіс пераканаў Толкіна, што трэба ісці далей, і ён напісаў «Уладца пярсцёнкаў», ужо будучы даволі папулярным, і людзі чакалі працяга. Але, акрамя гэтых двух вядомых твораў, ёсць яшчэ «Сільмарыён». Некаторыя лічаць, што ўвогуле з гэтага ўсё пачыналася. Я не магу сказаць, я не настолькі даследчык Толкіна, каб там неяк ацаніць. Але ўвогуле, як я зразумеў, паколькі Толкін настолькі творчы чалавек быў, у яго поўна розных такіх зарысовак. Ён быў вельмі працавіты чалавек, ён шмат перапісваў, у яго поўна версій розных было. І акрамя двух гэтых вядомых твораў, альбо няхай сабе далічым «Сільмарыён» як трэці, няхай сабе спрабуем далічыць як канчатковы твор ягоны,
закончаны, скажем так. Акрамя гэтага ёсць поўна такіх зарысовак, которые ну, у нейкім сэнсе не ўвайшлі ў гатовы твор. Плюс яшчэ Толкін свае погляды ён выкладаў у пісьмах, напрыклад, аднаму са сваіх сыноў, который ў часе Другой сусветнай вайны быў на фронте, Толкін яму пісаў. І выкладваючы таксама свае погляды. Ён быў вельмі цесна звязаны са сваімі дзяцьмі. Адзін з ягоных сыноў стаў святаром, другі літаратар. Вот не ведаю, каму дакладна ён там пісаў на фронт. Гэтага ўжо не памятаю і не хачу гэта правяраць. Вось. І што гэта азначае, да? Што ў нейкім сэнсе, каб зразумець погляды Толкіна, трэба ўсё это перапрацаваць. А тут цяжка нават зразумець, ці да канца яны скончаныя гэтыя творы. Паколькі ён быў вот такім творчым чалавекам. І гэта, як па мне, з таго, што я зразумеў, паўтаруся, я ж не толкініст, да? Але з таго, што я зразумеў, это, як па мне, адна з прычынаў, чаму да канца яшчэ ягоныя погляды незразумелыя. То есть ён піша, што ён тварыў далей. Да? То есть ён увесь час вот такім вот быў творчым чалавекам. Ну, як па мне, гэта адна з такіх прычынаў. Зрэшты, яшчэ два слова скажу ось пра гэты серыял, который выйшаў. Трэба ўвогуле сказаць, што кнігі Толкіна гэта адна справа, фільмы, которые выйшлі, гэта другая справа. Як па мне, геніальныя, што адно, што другое. Але это не тое самае. Я ў свой час фільмы глядзеў, канешне, як яны выходзілі, падабалася мне, не сказаць, што я аж так захоплены быў. І таму у мяне нават не было ніякага жадання чытаць кнігу. Але калі ўсё-такі я ўзяўся за кнігу, да, это зусім іншы твор, это не тое самае, што фільм. Вось, і вартасць мае і тое, і другое. З радасцю па многа разоў перачытваю, пераглядываю, ну, таму што для мяне это геніальна. І серыал. Серыал, менавіта не фільмы, а серыал, который недавно выйшаў, гэта другі. Я чуў многа рознай крытыкі, што ён там казалі, што ён павінен быць як бы на аснове Сільмарыона. Значыцца, ён папярэджвае ўсе падзеі, вось перш чым паявяцца хоббіты. Пасля серыал выйшаў, многія былі расчараваныя, што это ўвогуле не па Сільмарыону. Я таксама ў гэтым плане быў расчараваны, што ўбачыў, што нічога супольнага з Сільмарыонам гэта не мае. Ну і проста зразумеў, што магчыма нехта робіць грошы, вось чыста так да брэнда прыпісаліся. Але аказваецца, серыал, як я зразумеў, гэта якраз такі, гэта такое творчае апісанне аднаго з прылажэнняў. Альбо да хоббіта, альбо да ўладцы пярсцёнкаў. Это не Сільмарыон. І хоббіт і ўладца пярсцёнкаў мае прылажэнне. Здаецца, больш нават ўладца пярсцёнкаў мае шмат прылажэнняў. Напрыклад, это незразумела зусім. Вот, калі чытаеш, не, здаецца, хоббіт не мае прылажэнні, калі не памыляюся, ўладца пярсцёнкаў мае даволі шмат. Калі чытаеш, это храналогія, там, напрыклад, хоббітаў, там, вот такая храналогія, радавыя дрэвы, хто каго нарадзіў, хто кіраваў, потом гэтыя, як іх там, эльфы. Пасля там храналогія, амаль што такая, як царская лінія, ўсё адно гэтых гномаў. І гэта слухаць так, ну думаеш, ну навошта ўвогуле это трэба, да? Ну Толкін гэтым жыў. І гэтых прылажэнняў даволі шмат, такіх розных. Да? Вось гэтыя дзяржавы, краіны, которые зніклі. Ён это ўсё апісваў у як бы асобных творах. Дык вось, серыал выйшаў паводле аднаго з прылажэнняў. І ў гэтым плане творцы серыала таксама па-свойму геніальныя. Таму што ўзяць тое, што Толкін напісаў на 5 старонак, ось просто такая, типа, радавое дрэва, ці храналогія, і выдумаць з гэтага цэлыя 2 сезоны, ну, я думаю, гэта, ну, яшчэ трэба мець мазгоў, каб нешта такое зрабіць. Ну, это так. Калі раптам з вас нехта, там, фанат Толкіна, і ўсё-такі яшчэ з серыалам не разабраўся, пра што там размова. І думаю, што мы на гэтым скончым. Это я так прабаваў адказаць на пытанне, чаму? Ну, вот, як зразумець Толкіна, да?
і чаму многія ўсё-такі яго не зразумелі. Это мае прычыны. Чаму ўсё-такі многія не зразумелі і чаму мне самому хочацца Толкіна са сваёй перспектывы пракаментаваць. Зрэшты, ужо святой памяці быў у нас такі адзін выкладчык, это быў біскуп Юзеф Жытінскі, такі філосаф і выкладчык філасофіі. Ён ужо памёр, то ў Польшы люблінскі біскуп быў. І ён, калі нам выкладаў сучасныя напрамкі філасофіі, ён казаў, што для таго, каб зразумець, чаму той ці іншы чалавек вот так думае, трэба пазнаць яго біяграфію, яго гісторыю. Дзе ён жыў, у якой сям'і вырас, якія погляды ў ім нарадзіліся, і толькі пасля брацца за творы ягоныя. І нешта падобнае, канешне, будзе з такой класічнай літаратурай. І трэба пазнаць біяграфію і гісторыю чалавека, ось чаму ён такія кнігі піша, а не іншыя. І Толкін, канешне, у этом плане абсалютна не выключэнне. Менавіта таму найперш мне хочацца хаця бы нейкі мінімум інфармацыі падаць пра яго, каб зразумець увогуле, што насамрэч ён хацеў пакласці ў свае творы. Пахвалёны Езус Христос.